Добрый день усім добрым людям. Не здзіўляюцеся, што вось так пральная машына да гары нагамі перавернута і стаіць. Гэта для таго, каб было ёмка нам разбіраць і здымаць за яе амартызатары. Вось адзін разобраны, вось не разобраны. Гэта пралка на 6 кілаграм, яна бялізна разлічана, але амартызатары яны ўсё перасталі вось туды-сюды не трымаюцца, а яны разлічаны на 12 килограмм. Трэба прыкласці ціск, каб яны хадзілі на 120 ньютонаў. Што адзін, што ў другі. Зразумела, мы звярнуліся ў краму, дзе яны прадаюцца, але так як гэта машынка, яна старая надта, яны сказалі падабраць дастаткова цяжка. І мы набылі амартызатары. Зараз я пакажу. Гэта упакоўка ад гэтых амартызатараў. Вось тут чётка сказана, што яны на 120 ньютонаў. І падыходзіць да розных пралак. І вось яны самі. Калі паглядзець, тут таксама ўсё будзе напісана. І так выглядаюць. Крыху яны адрозніваюцца. Па-першае, вось тут бачна, дзе гэты сальнік стаіць, які трымае са смазкай. Тут яго не бачна. Тут амаль што ўсё аднолькава, па даўжыні яны аднолькавыя, але вось пляцоўка, бачыце, такія выступы стаяць. Вось так ён працуе. То ў гэтага наадварот два выступы. І зараз можна паспрабаваць змяніць шток адзін у другім. Альбо развальцаваць тут і зняць вось гэтыя таксама трубачкі, гэтыя пальцы, і паспрабаваць сабраць. Ну, паглядзім, як тут сын вырашыць зрабіць, будзе бачна. Гэта старыя штокі, гэта новы. Ён крыху адрозніваецца, ну даўжэйшы. Па дыяметру, здаецца, ўсё аднолькава. Змяніць гэтыя саленблокі дастаткова цяжка атрымліваецца, каб змяніць пляцоўкі. Таму вырашылі выкарыстоўваць старыя штокі, пачысцілі іх крышку і ў новыя накіроўваючыя. Будзем вось прыкладаць намаганне к гэтым вагам і паглядзім, якая будзе розніца, што пакажа. Таму што цікава, калі 120 ньютонаў, то прыкладна павінна быць 12 кілаграм. Ну і глядзячы, як даваць нагрузку, можна адразу пацягнуць, а можна паступова. Спрабавалі мы з сынам цягнуць і хутка, і медленно. Глядзелі, як працуе старыя і новыя ўсё гэтых новенькіх амартызатарах, где тут такая адмысловая смазка ліпучая, каб яно трывалася добра. І ў сярэднім у нас паказчыкі былі аднолькавыя, 20 кілаграм. Таму вырашылі, ставім на месца старыя да новых і будзе працаваць.